Добрый вечер. Віншую, по-перше, життя, здоров'я. Ну все, Йорс, так оказывается. Не Я здивляйся, сяду Коля все-таки. Наче. Старые сябры Да. отпрацовали всю эту фарбиловку, весь этот мастацкий фонд. Я не называю своего сябру Вінанцієм, а завсёды ён быў Віктор в майстэрні с уже недзему годов 35. Не меньше. 65-го. Я сказал Олесю, что про, он каже, колькі слов про Віктора, пробачьте, Вінанція витрыма сказать. Я кажу, про его можно казать до раницы. Справа в том, что я віншую сегодня этого человека. Наконец он зрабіў персональную выставу. Я кажу мовой мастаков. Потому что сапраўды, этот сборник, по сутнасці, есть выстава. И выстава, я не ведаю, пробачьте, як пишуць вершы, але, мабуть, образы складаюцца з визуальных прадстаўленняў, а потым яны уже ложатся на паперу, и потым ствараецца уже нешта тое, што ёсць. Так я ў першую чаргу, прачытаўшы гэты зборнічак, які мне вчора Витя спрэзентаваў, я бачу тое і не расчароўваюся ў ім, што гэта асоба. Потому что сённяшнім днём вельмі цяжка знайсці аўтарскае нешта. Плагіатскага, кампілятарскага, вы як літаратары ведаеце, мы як мастакі ведаем. Ну, а калі казаць пра сур'ёзнае, дык чаго каштуе наш індэкс з віншаваннямі вершаванымі, я маю на ўвазе. Ну і тая ж газета «Наш край» калі-нікалі друкуе віншаванне, ад якіх хочацца пад стол, прабачце, залезці. Это папрок Алесю я. Трэба рэдагаваць культуру нашу, халера на яго. Я маю на ўвазе. Не, як кіраўніка святліцы. Трэба браць у свае рукі гэту, прабачце, справу. Але шчыра кажу, не в тым сэнсе, што віншаваць з вершаванымі радкамі, а хаця б, прабачце, выступленнем крытычным. Я маю на ўвазе гэта. Сёння, хто будзе крытыкаваць, то можа і пад суд трапіць. Вельмі цяжка сёння крытыку нейкую гаварыць, таму мы будзем кампліменты яму таксама гаварыць першую чаргу. Бо ён іх сапраўды заслугоўвае. Заслугоўвае тым, што я вам скажу праўда. У 65-м годзе, дзе мы сустрэліся, яны з Інесай Павловнай прыехалі пасля аканчання сваіх навук, это училішча мастацкае. Я таксама, ну і рабілася тады это аб'яднанне мастакоў, самадзейных мастакоў, досыць много было людзей, якія заканчвалі нешта прафесійнае у одну, так бы сказать, майстэрню. І вось у першых жа контактах наших з Віктором і з Інесай Павловнай, дарэчы, вельмі шкада, што яе сённяшнім вечарам няма, ёсць на тое прычыны. Вось, не надта такія. Дык у першы раз, як толькі давялося бачыць творчасць гэтага чалавека, я маю на ўвазе выяўленчую творчасць, адразу было бачна, што гэта аўтар. Это не значыць, што это нешта было значнае. Нават у самым малым нейкім эцюдзе або накіду графічным гэта быў аўтар. І сёння, я ж кажу, перачытаўшы гэты зборнік яго, вот, я бачу, што тут ніводнага радка не ўзята ні ў кога. Это я кажу на што. Я вельмі люблю паэзію, напрыклад, тых жа расіян, таго ж Нікалая Рубцова, які маладым адышоў. І вельмі прыкра адчуваць, калі нават такі аўтар, як Мікалай Рубцоў, у нейкіх сваіх, такім, як паляцы мовяць, захвыцэнні
не, ды і зварочваецца да Ясеніна. Тут я бачу толькі аўтарскае. І вось гэты стэнд, на якім напісана «Паэзія чыстай красы», хацелася б добавить «Паэзія высокай культуры». Бо справа ў тым, што сёння столькі пішуць. Ну, правду кажучы, каму не грэх. Як до нас у нашу эту самую майстэрню заходзіць другім разам людзі, побачаць, што там на стенах висіць, там, а потым пытаць, а где тут картины продают? Разводишь другим разом руками, ты кажешь, теточка, пробачьте, Алёна, Радуга, там магазин есть, и отдел годинников, где продают. И там продают картины, в вашем разумении. Так тут я бачу высокую культуру, высокую интеллигентность, высокую адукацию и высокое выkształcenie. Przepraszam, pan Butrym хіба што школу пачынаў за польскім часам. Бадай што. А бацькі дык і пражылі весь свой век тут. Вось. І гэта адчуваецца вельмі высокая культура. А калі канкрэтней гаварыць, дык шкада, канешне, што сённяшнім вечарам мы не бачым твораў выяўленчых, мастацкіх твораў, сапраўды мастацкіх, і не таму, што Віктару няма чаго паказаць, або я не ведаю, як то здарылася, бо можна было б зрабіць невялічкую выставу хаця б. Бо я бачыў у тым жа палацы на плошчы выстава сёння старэйшага нашага Константина Ивановича Максимцева, і вось гэта вельмі прыемна. І двойчы было прыемна бачыць творы мастака. Бо я не ведаю, чаго все-таки болей, ці паэзіі, ці выяўленчага у гэтага чалавека. Бо яго творы на выставах, на агульных выставах, якія бывалі і ў Барановичах, і ў Брэсце, дзе ён прымаў удзел у выставах такіх, яго творы заўсёды можна было убачыць і знаць, што гэта ён. Чалавека свой погляд, свой каларыт, такі ж свой чысты каларыт, як у гэтай паэзіі. Ёй няма ні аднаго слова лішняга, якое можна было б замяніць з аднаго на другое. Ну, это, прабачце, это не довады. Мне вельмі падабаецца, што выйшаў гэты зборнік. Гэты зборнік заслугоўвае, мабыць, і другога, болей сур'ёзнага выдання, таму што чалавек верыць у нешта светлае. Сённяшнім днём, я ўчора пры сустрэчы з Геннадзем Вікенцевічем у нас у майстэрні казаў, я зайздрошчу тым людзям, хто сёння не расчараваўся і ў нешта верыць. І нават уже, прабачце, можна сказаць, як я і выдаю, што ці ў чорта, ці ў нешта другое, але галоўнае верыць. Тут жа я бачу цікавы да жыцця, реалістычны падыход. Неяк я рабіў выставу у Любліне, выстава графікі у мяне была. І там журналіст, якая брала інтэрв'ю, запытала, а чаму вы вот на заходе, ці в этих Польше, Германии, там все, значит, накірунак такі абстрактны, авангард, андерграунд, там розныя эти плыні, што і голова кругом пойдзе ад іх. І вы ведаеце, што, калі мы размаўлялі з гэтай маладой дзяўчынай, яна вельмі толковы чалавек аказалася. І я кажу, я не супраць гэтых пошукаў у мастацтве, як і ў паэзіі, я не супраць гэтых Лісіцкіх, якія выраблялі розныя, і гэтых вядомых паэтаў сённяшніх, якія жывуць, расіян, якія таксама спалучаюць выяўленчае мастацтва з паэтычным словам. Але я думаю, што мне яшчэ, я надеюся, ёсць што
сказать, и мовой реалистичной. И вы ведаете, вышел артикул потом у любельским выдании газеты, и он был, мел заголовок «Еще с поля хлеб ще на роті». А справа в тым, што сапраўды, калі ў цябе ёсць што за душой і ў сэрцы, то не трэба ніякіх выкрутасаў, а досыць быць в першую чаргу шчырым. Дык вось такая шчырасць у гэтай кніжцы, такая шчырасць у яго образах, то, як у нас это называется картина альбо жывапіс там, так у яго палотнах, якія ён, дарэчы, робіць, і зараз я маю надзею, і хацелася б, вельмі хацелася б убачыць гэта таксама частку творчасці гэта чалавека. Бо яны і тое, і другое, я маю на ўвазе паэтычнае слова і слова на выяўленчай этой мове изобразительной. Я думаю, што яны вельмі адна другою і падтрымоўваюць, і прадаўжаюць. Я не ведаю, што можна яшчэ тут казаць. Ілюструюць яго паэтычныя радкі. Я мог бы яшчэ бясконца таксама, нягледзячы любую старонку адкрыць і ілюстраваць. І гэта мяне ўражвае аўтарскасць. Ёсць асоба, ёсць яго. Я ні на каго не могу сказаць, о, гэта недзе я чытаў. Так, і он піша пра тое, што мы ўсе ведаем, але ён піша па-свойму. Гэта, я лічу, для мастака, як і для паэта, это самае галоўнае ў сённяшнім часам, калі мода ідзе на такое, прабачце, я ж говорю, паўтаруся, кампілятарства, што сорамна другім разам і бачыць, і чытаць. Геннадию Викентьевичу хочется пожадать выставы сапраўды, выставы здоров'я. Бо ўсё, як я кажу, у яго ёсць апантанасць, творчасць. І моя шчырая зайздрасць гэтаму чалавеку. І дай Бог, щоб гэта было бясконца.